Беларускі генерал расказаў пра страшны чамаданчык Лукашэнкі. Дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфович паведаміў, што Лукашенко нібыта мае сваю асабістую чырвоную кнопку для запуску ядзернай зброі. Цытата Вальфовича: «У кожнага прэзідэнта свая чырвоная кнопка, свой партфель, свой ядзерны чамаданчык. І гэта зусім не жарт. Зброю, якая знаходзіцца на тэрыторыю Беларусі, мае права ўжыць толькі прэзідэнт Беларусі, а зброю, якая знаходзіцца на тэрыторыі Расіі, мае права ўжыць і даць каманду толькі прэзідэнт Расіі». У Вальфовича нават удакладнілі, ці трэба націскаць на абедзве кнопкі альбо дастаткова аднаго рашэння. І ён адказаў, цытата, што на другую кнопку націскаць не абавязкова, каб спрацавала першая. Расія настойвае, што Лукашенко не мае права самастойна і без дазволу Масквы нешта там запускаць. Сам жа Лукашенко пераконвае, што ніякіх дазволаў яму не трэба. Маўляў, датычна ядзернай зброі ў Беларусі ўсе рашэнні ён прымае сам. Па іншай версіі, дамоўленасць паміж Мінскам і Масквой сапраўды ёсць, але непасрэдна зброю могуць даставіць толькі тады, калі сітуацыя будзе ўжо зусім накаляцца. Таму можа быць і так, што чамаданчык Лукашенко ўжо далі, а вось ракеты пакуль яшчэ не. І максімум, што адбудзецца, калі Лукашенко націсне на тую кнопку, гэта званок ад Пуціна са словамі: «Александр Рыгорович, не балуйцеся».